Біп-біп. Ха. О, добрый вечер. А вы не бачили майго сябра Тёму? Ён на апошні час заўсёды спазняецца. Вы, калі ласка, не бярыце з яго прыклад. Прыклад можна браць толькі з мяне. Прывітанне і да пабачэння. А што гэта з ім? Тёма, ты ветлівыя словы вучыш, ці што? Хадзі лепш, гуляць разам будзем. Я так даўно цябе чакаю. Топа, мне цяпер не да гульняў. А гэта яшчэ чаму? Мяне на навуковую канферэнцыю запрасілі, даклад я ўжо падрыхтаваў. Цяпер трэба самому да паездкі рыхтавацца. Дарога не блізкая. Тёмачка, а ты там будзеш стаяць і дакладаць? Ага, і я трошкі хвалююся. Ну навошта хвалявацца? Ты ж сапраўдны навуковец. Ну і што? Я ўсё роўна хвалююся. Яно неяк само. Ну-ка, павярніся. Тёмачка, а ты у чым выступаць будзеш? Ну як у чым? Ну, як стаю, так і буду. Ну не, ну так зусім не пойдзе. Ну чаму мне так зручна? Тёма, ты на сур'ёзную сустрэчу адпраўляешся, а зусім не падрыхтаваўся да яе. О, чакай, я ведаю, што табе трэба. А што са мной не так? Няўжо я дрэнна выглядаю? Вось што табе трэба. На, чапляй. Ой, ды добра я і без акуляраў бачу. Без іх ты выглядаеш, як звычайны янот. А ў вялікіх акулярах? Ты сапраўдны навуковец. Слухай, што табе то пакажа. Ну як? Ух ты, нядрэнна. Толькі мне здаецца, што паважнасці не хапае. Лічыш, мне акуляры лепш зняць? Пасядзі пакуль у іх, а я паспрабую табе дапамагчы. Ой. Вось. Возьми, што трэба. І акуляры новыя, і футляр для іх. Будзеш выглядаць на канферэнцыі як прафесар. Добра. А то я ў гэтых акулярах нічога не бачу. А ў новых будзеш бачыць, і хадзіць табе трэба навучыцца паважна і гаварыць. О, не паспею. Я цябе магу патрэніраваць. Я ж самы лепшы трэнер. Трэнер па якім відзе? По любым. Я профессионал у любой справе. Так, иди, поклади новые окуляры у надзейное место и гляди, не сгуби. Добра, покладу. Ой, ну, добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Дядулечка, привітання. Топочка, прабач, але я повинен ісці назад. Ах, это яшчэ чаму? Да сёння ж я абяцаў вам цікавую казку пачытаць. Вось, кніжку прынёс, а на акуляры забыўся. А без окуляров ніяк? Не, нічога не атрымаецца. Усе літары будуць скакаць перад вачыма, а ў словы не складуцца. А ў кішэнях глядзі? О, і ў кішэнях, і ў куфры. Проста не ўяўляю, дзе яны. Толькі што былі і няма. Дядулечка, не хвалюйтеся. Перед вами лепший вышукальник топа. Так, давайте докладные приметы ваших окуляров хутенько отшукаем. Ну, якія прыметы? Звычайныя акуляры. Гэта для вас звычайно. А для вышукальника топа усе падрабязнасці цікавыя. Ой, падрабязнасці. Ой, успомню. Ну, яны такія і не круглыя, і не квадратныя. Такія. Добра, успоминайте. Дядулечка, ну якая форма у ваших окуляров? Ой, яна прамавугольная. А якого кольору оправа? Мои окуляры золотого колера. Ага, здорово! Не хвалюйтеся, хутка отшукаем. Привітання, дядулечка, добродей. Ой, добрый вечер, Тёмочка. Тёма, ты не стой на месте, а допомагай. Ага. Шукай усё золотое и прамавугольное. Так. Ага.
А навошта? Ну як навошта? Для нашого поважаного дядулечки. Пабудь трошки дапамагатым вышукальнікам. Ой, для дядулечки ўсё што заўгодна. Ой, дякуй, дороженькие. Ой. А ну. Тёма! Як там у тебе справи? А, О, бачу тое, што трэба. ну, ну. Няўжо? О, тое, што шукалі, прамавугольная і залатая. Тёма, дядуля добрадзей не гэта згубіў. Як па ўсіх прыветах падыходзіш? І, дзядулечка, прыгледзьцеся. Ой, корыстная рэч. О, толькі ж я акуляры шукаў. Акуляры? Ага. Топа, а чаму ты мне адразу не сказаў, што у дзядуля акуляры зніклі? Але не хвалюйцеся, я вам, дзядуля, свае дам. Тыя, што для канферэнцыі падрыхтаваў. Я хутенька. Ой, Топа, нешта я заблытаўся. Хіба наш Тёма калі-небудзь насіў акуляры? Ён іх для паважнасці вырашыў начапіць. Дядуля, Ага, каб на вас больш паходзіць. зразумела. О, дзядулечка, бяры. О, Я без іх абыдуся. ага, ой. Ой, дзякуй, Тёмачка. Нейкі футляр знаёмы. А О. вы паспрабуйце надзець акуляры, паглядзім, ці падыдуць. Ага, ага, ага. О, ой, як добра бачу. Ой, добра бачу. Быццам увесь час у іх хадзіў. Здаецца, я вас у такіх акулярах бачыў. Можа, яны вашы? Як? Ты ж казаў, што яны твае. Да не Топа даў. Топа, вылазь! Ты тут, я тут. Правда здорово, что ваши окуляры знайшліся, дядулечка. Яшчэ як. Дзякуй, Тёмачка. Гэта я, малайчына, што Тёму на захоўванне ваши окуляры даў. Ой, вось яно што. Тады і табе дзякуй, Топачка. Толькі ўсе рэчы мае няхай у мяне і захоўваюцца. Так будзе спакайней. Дамовіліся? Дамовіліся. Вось і цудоўна. Ну а зараз самы час глядзець мультфільм. Ну вось. А зараз, мае любыя, самы час чысціць зубкі, мыць тварыкі і хутенька бегчы ў ложачкі. Добра, дядулечка. А потым будзем глядзець цікавыя сны? Абавязкова. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай,